Трагическое событие в истории нашей Беларуси. Один из лидеров, один из двигателей демократического прогрессивного движения Беларуси Виктор Дмитриевич Бабарико был осужден на 14 лет, на 14 лет лагерей. Надо сказать, что он не единственный из политических борцов, кто стал осужден диктаторской властью. Мы пришли сюда, в посольство Республики Беларусь, к штабу террористического режима Лукашенко, чтобы заявить, что этот номер не пройдет. Мы даем фактически обязательство бороться за каждого политического заключенного, за каждую политическую жертву. Виктор Дмитриевич Бабарико был прогрессивный человек. Я думаю, что все мы знакомы с его предвыборной программой, которая касалась как экономической, политической и всех направлений нашей новой Беларуси. Он был компетентным действительно человеком, поэтому был достойным кандидатом в президенты. То, что на каком-то этапе диктаторские власти ограничили его свободу, условную свободу, потому как это люди несломаемые и несгибаемые, это совершенно не дает нам права падать духом. Неважно, 5, 10, 15 лет, сколько сегодняшняя диктаторская власть дает нашим героям, мы все равно будем бороться, как я уже сказал, за каждого из них. Если кто-то хочет сказать сейчас, если Павел Павлович, если можно, пару слов. Шаноўныя сябры, я ўспамінаю Віктарам Пазнаёміўся з Віктарам Дзмітрыевічам, калі ён прыйшоў на сустрэчу ў Міністэрства культуры, а фантанна ідэі стварэння галерэі Белгазпрамбанка, галерэя, якая мела на мэце вяртанне беларускай спадчыны, страчанай спадчыны ці спадчыны, якая была створана выхадцамі з Беларусі. І тады, можа, камусьці здавалася, што гэта нерэалістычны праект, бо ён фінансава вельмі накладны, што гэта каштуе шмат сродкаў, што гэта трэба сапраўды шмат намаганняў. Але гледзячы на тое, што ён зрабіў, гэта чалавек выніку. Гэта чалавек, які фактычна развіў, стварыў адзін з самых буйнейшых банкаў у нашай сістэме банкаўскай. Ён стварыў гэтую цудоўную калекцыю. Ён арганізаваў вельмі шмат праектаў, праекту тысячагоддзя культуры Беларусі, які быў паказаны ў Нацыянальным мастацкім музеі. Пазней разам я меў гонар з ім рэалізаваць праект «Восень», выставу мастакоў з Францыі, з Беларусі, якая праходзіла ў Палацы мастацтваў. Я да чаго гэта вяду? Вяду да таго, што гэта чалавек, які ставіў перад сабой мэты, ён заўсёды іх дасягаў. І нягледзячы на тое, што сёння запаў гэты жудасны вырок, 14 гадоў, я перакананы, што ён дойдзе да гэтай мэты. А наша мэта агульная — гэта свабодная, вольная Беларусь, дэмакратычная, новая Беларусь. І яго прыкладам, прыкладам яго сумленнага стаўлення да сваіх прынцыпаў, падыходаў, мы павінны ісці. Мы павінны з яго сапраўды браць гэты прыклад. І ён, нягледзячы на тое, што закрыцца сёння за кратамі, як і шмат сотні тысячаў палітычных зняволеных у нашай краіне, шмат чым больш свабодны, бо ён свабодны духам чалавек, чым тыя, якія сёння дапамагаюць узурпатару, дыктатару трымацца ва ўладзе. Бо яны нявольнікі, яны невольнікі свайго лёсу, сваіх рашэнняў, яны здраджваюць кожны свайму сумленню, здраджваюць народу, здраджваюць краіну. А тыя, хто, на жаль, сёння за кратамі, гэта свабодныя духам людзі. Але мы павінны змагацца, чтобы гэтыя свабодныя духам людзі выйшлі на свабоду рэальную, фізічную свабоду. Я перакананы ў тым, што мы зможам дамагчыся гэтага. І гэта адбудзецца неўзабаве, і не будзе ён знаходзіцца за кратамі, гэты жудасны тэрмін. Мы дойдзем да вольнай Беларусі, мы дойдзем да свабоды, і гэтыя людзі будуць рэальна фізічна свабоднымі і свабоднымі бліжэйшым часам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Валерию Мацкевичу хочу, можа, скажем, слова. Секундочку, я извиняюсь, просто пару организационных моментов. Все в порядке, мы договорились, нам разрешили выступить до 6 вечера, то есть до 150 человек. С полицией не должно быть проблем, я должна только предупредить, что мы не подходим к забору, не раскрашиваем, не используем пиротехнику, стараемся держаться города. 50 уже есть, 100 ждем. Подойти. Должны подойти. Як радасна бачыць насамрэч вас усіх тут, родныя, дарагія беларусы. І ведаеце, што сёння, калі прыйдзе, то, што адбывалася ў зале суда, я хочу падкрэсліць тое, што Віктар Дзмітрыевіч чалавек, які ведаў, на якія рызыкі ідзе. Я перакананы, што яго папярэдзілі загадзя, якая лічба, колькі гадоў будзе сёння агалошана. І нават ведаючы тое, чым пагражае сённяшні дзень для яго, ён не пайшоў, я перакананы, і мы ведаем, ён не пайшоў на тое, каб супрацоўнічаць з гэтым рэжымам, не пайшоў на тое, каб яму аб'явілі нейкі іншы вынік. І вось гэта тое, што выклікае ў нас вялікую павагу. Гэта тое, што з'яўляецца сапраўды подзвігам душы, і гэта адлюстроўвае тое, што сёння адбываецца з усімі тымі уже больш за 500 палітвязняў, якія сёння знаходзяцца ў вязніцах. Колькі мы бачым сапраўды нейкіх прашэннях аб памілаванні? Іх няма фактычна. І гэта гаворыць пра тое, што сапраўды беларусы — гэта героі. І беларусы — гэта нацыя, якой мы мусім ганарыцца, пра якую цяпер ведаюць ва ўсёй краіне. І мы разумеем, што тыя людзі, якія сёння знаходзяцца ў гэтым будынку, яны не прадстаўляюць інтарэсы беларускага грамадства. Яны не маюць ні маральнага, ні фактычнага права гэта рабіць. І ведаеце, сённяшнія тэндэнцыі, калі ўвесь свет прызнае ўжо прадстаўніцтва беларускага грамадства дыяспары, народныя амбасады, але не тых, хто з'яўляецца офісам інтарэсаў рэжыма Лукашэнкі. І гэта сапраўды прагрэс, што беларусы дамагліся гэтага знешняга прызнання. І мы дамагліся унутранага прызнання сярод грамадства, калі грамадства адчувае еднасць. І самае галоўнае, што мы дасягнулі ў гэтым годзе, гэта адчуванне, што нас большасць і што мы непераможныя. І я перакананы, што з такой нацыяй, з такім грамадствам мы абавязкова бліжэйшым часам і фактычна, і юрыдычна давядзем пачатае у жніўні прошлого года справу да лагічнага завяршэння. Жыве Беларусь! Жыве! Сябры, усе ведаем, што Валера. Прывітанне, сябры. Рад вас усіх тут бачыць. Мяне завуць Антон. Я, напэўна, згадаю, як я далучыўся да кампаніі Віктара Бабарыкі. Гэта было 30 мая мінулага года. Я прыйшоў у штаб, і першае, чым я быў здзіўлены, калі пабачыў, як шмат людзей удзельнічала, да, як шмат людзей было там. Я быў здзіўлены, што людзі працавалі круглыя суткі. Збіралі подпісы, ноччу яны іх падлічвалі, пералічвалі. І я насамрэч быў здзіўлены беларусам, што яны так шчыра. Вот гэтае валанцёрства, пра гэта заўсёды цяжка было верыць, што беларусы гатовы бясплатна, не за грошы, за ідэю так моцна ўдзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Гэта меня натхніла, гэта змяніла мяне, гэта змяніла тысячы, сотні тысяч беларусаў. І я узгадую Віктара Дзмітрыевіча заўсёды з такой пяшчотаю, вялікай павагай. Мне заўсёды ўражвала, як ён з павагай ставіўся да іншых людзей. Калі ён заходзіў у памяшканне, усе адразу змяняліся, і вось гэтая цеплыня, яна адчувалася адразу ва ўсіх, і вось гэтая павага да гэтага чалавека, і яго павага увогуле да асобы. І тыя каштоўнасці, якія ён падчас кампаніі таксама спрабаваў перадаць беларусам, гэтую павагу, любоў, бяспеку, жаданне да новай нацыі. Гэта натхніла сотні тысяч беларусаў, гэта дагэтуль працягвае рухаць нас наперад. І як бы рэжым не спрабаваў вось гэтыя гады жыцця скрасці ва ўсіх нас, конечно, у іх нічога не атрымаецца, і мы ўсе разумеем, што Віктар Бабарыка не будзе 14 гадоў знаходзіцца ў турме. І наша задача зараз якраз працягваць далей нашу барацьбу, таму дзякуем усім, жыве Беларусь! Жыве! Каму яшчэ даць мікрафон? Алесь? Давай. Добры дзень, дарагія сябры. Сёння, конечно, у нас такая смутная нагода собраться под белорусской амбасадой, под такой официальной лукашенской амбасадой. Сёння мы пачулі, мы убачылі вырак усяму беларускаму народу, вырак тым, хто паўстаў супраць гэтага рэжыму, толькі тым, хто захацеў людзьмі звацца, хто сказаў, што мы пойдзем да свабоды, будзем рабіць гэта законнымі спосабамі, будзем усяляк трымацца нават тых законаў, якія усталяваў гэты рэжым за 26 год, ужо амаль 27. Але гэта пабудзіла надзею у нас, што мы нешта можам. Гэта показала, колькі нас год таму под гэтай амбасадай, роўна на тым тыдні, калі быў затрыманы Віктар Дзмітрыевіч, яго сын Эдуард, тут сабралася вельмі шмат людзей. Мы ўпершыню, беларусы Варшавы, пабачылі, колькі нас. Сёння тут сабраліся не толькі тыя, хто быў год таму, тут сабраліся яшчэ і тыя, хто быў вымушаны з'ехаць за апошні год у Польшу і ў іншыя краіны, праз тое, што таксама выказаліся супраць таго, каб нас зневажалі, каб нас апускалі і усяляк не дапускалі да ўлады. Віктар Дзмітрыевіч вядомы тым, што ён прывабіў людзей павагай да гэтых людзей. Ён казаў людзям, што галоўнае ў чалавеку — гэта вы, галоўнае гэта людзі, наша галоўнае багацце ў беларусаў — гэта мы самі. Пакуль мы будзем жыць, пакуль будзем мы беларусамі, датуль і будзе Беларусь. Неважна, хто зараз у ёй зараз кіруе, хто там захапіў уладу, неважна, што яны там сабе лічаць. Мы знаходзімся тут, мы тут беларусы, і мы адсюль таксама можам внесці сваю павестку. Мы можам перадаваць унутр Беларусі тыя імпульсы, тыя ідэі, якія год таму пабудзілі беларусаў да дзеянняў і ў гэтым годзе таксама будуць рухаць беларусаў наперад да нашай агульнай перамогі. Жыве Беларусь! Жыве! Раз, раз. Спасибо, Олесь. Добрый день, меня зовут Инна, и я сейчас представляю проект «Политзакми», поддержку политзаключенных, и я тоже была в штабе Виктора Дмитриевича с самого начала, в принципе, как он организовался. И, наверное, очень короткая вещь, которую я бы хотела сейчас сказать и напомнить о том, что защита Виктора Дмитриевича, и, я думаю, большинство белорусов не сомневаются в том, что этот человек не виновен. Точно так же, как про это знают, так как мы знаем про 542 официальных политзаключенных и сотни людей, которым были предъявлены обвинения по уголовным статьям. Поэтому я очень прошу вас не забывать о них, продолжать участвовать в их жизни и помогать им. Можно с помощью проекта «Политзэк.ми», можно способом, который нравится вам. Главное, помните об этих людях, потому что их жизнь тоже не закончена, как и наша, мы продолжаем бороться. Так что спасибо вам, всем тем, кто выражает солидарность таким образом. Жыве Беларусь! Жыве! Можам! Пераможам! Верым! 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 Жыве Беларусь! Жыве! Жыве, сябры! Сапраўды, сённяшні вырак Віктару Бабарыку — гэта, конечно, жудасны вырак. І мы ўсе ведаем, я зараз проста сам плакат і з Павлом Северынцам. Я бы хацеў сказаць адно. Усё, што аб'ядноўвае нашых палітвязняў, гэта жаданне жыць у дэмакратычнай і правовай дзяржаве. Кожны на розным узроўні да гэтай беларускасці ішоў. Я, напрыклад, з рускамоўнай сям'і. Я вельмі шмат разумею тых, хто там крытыкаваў Віктара, але я скажу, што ён вельмі шчыра ішоў да гэтай беларускасці і дапамагаў іншым рускамоўным беларусам адкрываць Беларусь, адкрываць з розных бакоў, паказваць яе глыбіню, якія таленавітыя людзі жывуць у Беларусі. І няма розніцы, па-беларуску размаўляе беларус ці па-руску. Бо ўсе беларусы таленавітыя людзі. У кожнага з нас ёсць пэўны талент, некалькі пэўных талентаў. І мы нават тут, за мяжой, можам іх раскрыць. Але мне здаецца, што мы зможам пераможаць тады, калі будзем сапраўды салідарнымі і падтрымліваць усіх палітычных вязняў. Я не здарма менавіта взяў гэтых два фотаздымка, так? Павел Севярынец, Віктар Бабарыка. Так, у нас розныя палітычныя погляды, але ўсе мы, я хачу падзякаваць Віктару Бабарыку, як чалавек, які з рускамоўнай сям'і, які бачыў, назіраў за яго асобай, за тое, што ён укладаўся як кампетэнтны чалавек у беларускую справу. Па-свойму, але ён гэта рабіў. Можа, невялікімі крокамі, але ён гэта рабіў. У нас вельмі шмат розных засталося Беларусі беларускіх кампаній, якія робяць беларускія тавары, напрыклад, адкрыткі ці, можа быць, іншыя рэчы беларускія нацыянальныя. Падтрымайце іх таксама. Вы можаце таксама замовіць гэта адкрыткі на імя палітычных вязняў. Я думаю, гэта будзе і у два разы больш карысней, калі мы не пішам лісты, нешта высылаем тых, хто робіць беларускую справу, чыніць, працягвае беларускую справу, як Віктар Бабарыка і Павел Севярынец. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь! Жыве! Мы бывшие участники штаба Виктора Бабарика. Но Вика говорит, что штаб никуда не делся, на самом деле это правда. Мы верим, что мы еще будем бороться, мы боремся, и на самом деле не будет Виктор Дмитриевич сидеть 14 лет, мы его очень ждем. И я хочу просто вспомнить вместе с Викой о том, что штаб Виктора Дмитриевича, наверное, был концентрацией, ну, самых талантливых, самых умных, самых убежденных людей. Это были люди в основном бизнеса, которые поверили. Это люди были, которые, возможно, не имели к протестному движению много лет никакого отношения, но именно Виктор Дмитриевич дал нам веру и шанс, и мы верим и будем верить, что мы победим. И мы очень ждем, чтобы его увидеть, обнять наконец-то, потому что для нас это один из самых дорогих людей, ради которых, ну, как бы, многие белорусы, я думаю, тоже до сих пор не потеряли веру в победу. Спасибо. Жыве Беларусь! Жыве! Сегодня в Беларуси белорусской хунтой совершилось еще одно очередное судилище. Еще одного невинного человека осудили на 14 лет усиленного режима. Хунта объявила его вором, но я хочу сказать, что он не вор. Вор Лукашенко, который украл прежде всего наши голоса. Вон Путин, который хочет украсть нашу страну. Мы требуем освобождения политзаключенных. Беларусь будзе вольнай. Жыве Беларусь! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Пераможам! Верым, можам, пераможам. Усім добры дзень. Учора мы аб'явілі ў Варшаве тыдзень беларускай культуры, а сёння Віктар Бабарыка сказаны на 14 год у турму. Гэта чалавек, які вярнуў Еву, які стварыў калекцыю «Арт Беларусь», які стварыў ОК-16 і ўвогуле вельмі многа альтэрнатыўных пляцовак культуры. І на 14 год вязніцы. Мы можам тут аб'яднацца, мы павінны гэта зрабіць. Мы павінны быць разам, каб дапамагчы кожнаму, хто ў Беларусі. 500 палітычных вязняў. 500. Гэта вёска, гэта раённы цэнтр сядзіць у турме. Колькі 35 тысяч чалавек выехала. Гэта два вялікія гарады Беларусі. Мы павінны з вами аб'яднацца. Мы павінны пісаць лісты да нашых палітычных вязняў. І гэта не тое, каб яны іх прачыталі, а каб ім умовы ў іх сталі лепшыя. Калі вы не чулі, то менавіта палітычныя вязні аб'яўляюць галадоўку, проста каб ім далі матрас, далі падушку і так далей. Мы павінны пісаць, і я вас запрашаю у суботу у 18 гадзіне на Крынічную 6, і мы будзем пісаць кожнаму з 500 чалавек ліст, каб яго умовы ў турме сталі лепшыя. Гэта першае, чаго мы можам зрабіць. Але мы будзем заўсёды дамагацца, каб Беларусь была вольная, каб людзі Беларусі былі вольныя. І калі мы тут, у Варшаве, собираемся разам, аб'ядноўваемся і кажам, і крычым тым, хто замыкаецца і нават не можа выйсці. Гэта наша моц. Таму дзякуй, што вы сёння прыйшлі, дзякуй, што вы ходзіце на нядзельныя акцыі. І кожны штосьці ад сябе робіць. Таму аб'ядноўваемся, супрацоўнічаем, і каб Беларусь была вольнай, і каб Беларусь сапраўды жыла. Жыве Беларусь! Жыве! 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 Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Сённяшняя нагода таго, што вы сабраліся, вельмі сумная. Але я хачу, каб працаўнікі амбасады і ўсе, хто датычны да гэтых преступлений, якія садзяць за краты людзей, такіх як Віктар Бабарыка, Мікалай Статкевіч, Павел Севярынец, Сяргей Спарыш, Паліна Шарэнда, каб яны ведалі, што яны заплацяць за кожны волас гэтых людзей. І каб яны памяталі, колькі бы яны не трымалі за гэтую ўладу, іх нічога не выратае. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Працаўнікі амбасады, калі вы сёння пасля працы будзеце садзіцца есці, памятайце, тое, што вы ядзіце, аплацілі вам мы. Мы адзіны народ, мы вашы працадаўцы, і вы не можаце на нас пляваць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Верым, можам, пераможам! Да, цяпер будзе есці не зусім спаць. Сябры, у нас адкрыты мікрафон, калі хтосьці хоча выступіць, падыходзьце. Лариса Гениуш, «Моя мова». У добры час на лоне вясковым, дзе вадзіца крынічная б'е, навучуся я матчынай мове і задуманых песняў яе. Многа ёсць недасягнутых скарбаў, яшчэ болей прыветлівых мар. Але мову ні за што я не аддам, бо яна найлепшы мой скарб. Яна гойдае спевам калыску, літоўсціва шчабечу вядзе. На яе песні складаюць вятрыску у неспакойны разбураны дзень. Мая мова не знае змяркання, ад маленства да старасці лет. Буду песціць я яе каханне, разглядаць як чароўны букет. Можа, мовы чужой навучуся, каб суседзей гасцінна вітаць, але толькі на ёй беларускай буду людзям аб долі пяяць. Мая мова як шчасце на вуснах, хваляванне гарачы прыбой. Можа, на І. Давайте поддержим. Можа быць, на чужой засмяюся, усё ж заплачу з цагіны сваёй. Дзеткі, падыдзіце сюды на мінутку яшчэ. Паверніцеся сюды лицом, да мяне спінкай. Хадзіце сюды. Вот так, станьце, каб вас там видать было. Хадзіце яшчэ, можа, яшчэ дзеткі ў нас тут ёсць. Ідзі сюды, хадзі. Стань сюды таксама. Працаўнікі амбасады Рэспублікі Беларусь, паглядзіце ў акно. Тут стаяць нашы беларускія дзеці. Тыя дзеці, которых вы выжили з нашай краіны. Тыя дзеці, якіх вы хацелі забраць у бацькоў. Тыя дзеці, якія вы хацелі аддаць у дзіцячы дом. Каб не прыйшлося мне бегчы з маёй дачушкай, я б сядзела за кратамі, і мой рабёнак быў бы сягоння ў дзіцячым доме. Дзеці хочуць вярнуцца да хаты. Каждый вечер ложитесь спать, дети плачут, потому что они хотят вернуться домой. Но яны не маюць магчымасці вярнуцца домой, потому что дома фашистский режим. Фашистский режим выжил детей нашей краіны, выжил нас, белорусов, нашай роднай краіны. А мы имеем полное право, и наши дети маюць полное право жить у сваёй краіне, у сваёй свабоднай краіне Беларусь. Вы не даеце нам гэтай магчымасці. Паглядзіце зараз у вочы гэтым дзеткам. Яны хочуць паехаць дадому, яны хочуць жыць у сваёй краіне. Только вы и ваш фашистский режим не даеце ім гэтай магчымасці. Хай на вашем сумленні будуць гэтыя вы дзіцячыя позіркі. Каб вы ложились спать и вспоминали гэтыя дзіцячыя вочы. Таму што гэтыя дзеці, ну, пакутавалі дома, яны хаваліся ад міліцыі. Моя дачка хавалася і ў бане, і пад столом. А вы сядзіце там у такіх добрых умовах і не думаеце пра тое, што нашы найлепшыя, нашы самыя лепшыя сядзяць у турмах, сядзяць у камерах, сядзяць у карцерах. Сергей Тихановский, Виктор Бабарыка. Я могу перечислять долго-долго гэтыя імёны. Подумайте, як вам жывецца добра, як ім там дрэнна. Няўжо у вас совесть, сумленне ніколі не калыхнулася? Вы не, няўжо вы, не, вы адекватные люди, вы должны понять, кого вы падтрымліваеце. Вы падтрымліваеце хворага на галаву чалавека. Падумайце пра гэта, на вас глядзяць зараз дзеці, на вас глядзіць будучыня нашай краіны. Я ведаю, што вы там недзе пазіраеце вон за шторак. Паглядзіце на будучыню. Жыве Беларусь! Давайте, жыве Беларусь. Давай, кричи, жыве Беларусь. Жыве, кричи. Жыве Беларусь! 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 Хто ты гэткі свой, тутэйшы, чаго хочаш долі лепшай, якой долі хлеба, солі, чаго волі, зямлі, волі, хлеба, солі, зямлі, волі, хлеба, солі, зямлі, волі. Дзе нарадзіўся ў сваёй вёсцы, дзе хрысціўся пры дарожцы, чым адвенчан кроўю, потам, чым быць хочаш, не быць скотам, кроўю, потам, не быць скотам, кроўю, потам, не быць скотам. Друзья белорусы, все мы знаем, что власть Лукашенко — это навязано нам Россией. Это не наша власть, мы ее не выбирали. Потому я предлагаю послать их туда, откуда они пришли. Чемодан, вокзал, Россия! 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 Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Наверное, можно этим словам поаплодировать легитимного, да, и поздравить наших клиентов с такой веселой ролью, да, которую я никакому дипломату не пожелаю. Я понимаю, что действительно у каждого человека есть свой моральный выбор. Мы сегодня здесь собрались по поводу очень, ну, не знаю, на слово не хватает, абсурдного, дурацкого, неправового приговора в отношении Виктора Бабарыка, человека, который верил в народ, который верил в демократию, который верит в демократию, который верит в победу. Я думаю, что действительно очень важно собраться с силами, мобилизовать все наши возможности для того, чтобы эти 14 лет не растягивалось во времени так надолго. Я очень надеюсь, что все-таки в ближайшем будущем мы сможем добиться и его освобождения, и освобождения всех наших политических заключенных, всех тех, кто пострадал от этого, и освобождения от власти всех тех, кто сегодня сидит в норах и боится высунуть свой нос. Жыве Беларусь! Присутствовал на встрече с ним. Действительно, как здесь сегодня уже сказали, в штабе Виктора Дмитриевича Бабарика были необыкновенные замечательные люди. Но был среди них Иуда, не надо тоже об этом забывать. Вы же помните координатора его штаба Воскресенского, так? Поэтому, тем не менее, даже при том, при всем обстоятельстве, что плюс ко всему еще и взяли в заложники сына Дмитрия. Виктора Дмитриевича Бабарики. Тем не менее, человек оказался несломляем. Я хорошо помню ощущение, когда он выступал перед солигорчанами, какая положительная энергетика от него исходила. Это действительно очень компетентный, очень позитивный, очень грамотный во многих отношениях и крайне честный человек. Если он говорил, что он не сильно разбирается в политике, то он так и признавался в этом. Если он говорил, что у него есть четкая экономическая программа, то он называл попунктно и убедительно говорил, что он хотел бы изменить в нашей республике. Поэтому я призываю вас всех, чтобы никто не колебался, не слушал всякие двусмысленные выражения о его, как говорится, направленности. Я, в частности, хотел бы сказать там пророссийский, не пророссийский. Да, действительно, этот человек возглавлял российский банк «Газпром», но то, что он был честен, то, что он предан нашему белорусскому народу, в этом вообще нет повода даже сомневаться. Поэтому гоните прочь всяких провокаторов и помните: в единстве нашем сила. Кроме Бабарика будут в ближайшее время осуждены и другие наши политические лидеры. Лукашенко по надуманным предлогам уничтожает своих достойных соперников. И мы должны за них каждого бороться. Впредь помните, что мы не должны друг друга уговаривать собираться здесь. Это место нашего должно быть ежедневного сбора до тех пор, пока Лукашенко не уйдет. Поэтому в солидарности наша сила. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэта мая зямля ды маіх бацькоў. Гэта мая зямля ўжо спакон вякоў. Вораг больш ніколі не трапіць на парог. Гэта мая зямля, вырашыў так Бог. Беларусь у маім вялізным сэрцы. Жыве Беларусь, ёй ніколі не памерці. Жыве Беларусь, ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь, і будзе жыць, як не жыла ніколі. Чаго я бачыў, ты манаў на вуз і зразумеў адно: я вольны беларус. Скінем кайданы мы і станем у ланцуг. Разам плячо ў плячо у бясконцы круг. Жыве Беларусь у маім вялізным сэрцы. Жыве Беларусь, ёй ніколі не памерці. Жыве Беларусь, ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь, і будзе жыць, як не жыла ніколі. Жыве!